З якога боку не паглядзі, ёсць стымулы, ёсць тое, што вымушае працаваць у гэтым накірунку. Таму я хачу прадоўжыць гэтую работу, якую пачаў даўно, больш 20 год таму ў Беларусі, работу журналістам. Я хачу, каб мае ўнукі, которые яшчэ да гэтага часу не бачылі Беларусь, не былі ў Брэсце, у горадзе, дзе я нарадзіўся, дзе я пражыў усё жыццё. Я хачу з імі пахадзіць па гэтым горадзе, па гэтым прыгожым горадзе, які я люблю. Для мяне гэта вельмі вялікая матывацыя. Чтоб насталі тыя часы, калі Беларусь, моя родная краіна, зноўку пачне жыць па законах. У недалёкім часе літаратары, паэты пісалі творы не пра тое, як беларусы змагаюцца з рэжымам, а пра каханне, пра падарожжа, проста пра жыццё простых беларусаў, каб вось такія тэмы былі ў іх творах. Ну, а што тычыцца журналістаў, то, напэўна, будучым пакаленням я б пажадаў, каб яны ніколі не ведалі, што такое міністэрства інфармацыі і што такое цэнзура. Таму што журналісты павінны быць свабоднымі людзьмі і павінны казаць людзям праўду. Ну, таму вось, напэўна, такія асноўныя пажаданні.